Агент беларускіх спецслужбаў падаў скаргу на прэзідэнта. Чым ён абгрунтоўвае? Беларусы ў замежжа зноў імкнуцца запужаць недасяжнымі выракамі, лёгкадумна і бескарысна. У Літве аднавіўся рэкорд мігранцкай атакі ў гэтым годзе. Улады Беларусі працягваюць сваю чорную справу. Беларусы вар'яцеюць, напады на міліцыянтаў становяцца нормаю. Прадаецца туалет за даўгі. Хто давёў да такога стану прадпрыемства, заснаванае 73 гады таму? Недзеля 19 красавіка, навіны Беларусі вашай увазе. Добрый вечар. Мантас Даніэлюс, жыхар Вільнюса, асуджаны і зняволены за шпіянаж на карысць Беларусі, падаў у суд на прэзідэнта Рэспублікі Літва Гітанаса Наўседу. Здраднік скардзіцца на незадавальняючыя адказы кіраўніка дзяржавы адносна абмену шпіёнамі і просіць кампенсаваць яму маральную шкоду, ацэньваючы яе ў 100 000 еўра. Даніэлюс, які атрымліваецца ў турме нумар 2 у Правенішкесе, просіць абмяняць яго на грамадзянаў Літвы, якія знаходзяцца ў турме ў Беларусі. Скарга яго ў адміністрацыю прэзідэнта Літоўскай рэспублікі будзе разгледжаная акруговым адміністрацыйным судом на наступным тыдні. Прэзідэнцтва хоча, каб я падаў просьбу аб памілаванні праз адміністрацыю турмы, але турма адмаўляецца весці перамовы з замежнымі краінамі або іх амбасадамі адносна майго абмену, бо ў яе проста няма на гэта законных паўнамоцтваў, напісаў Даніэлюс у лісце да журналіста агенцыі Элта. Асуджаны сабраў і перадаў вялікі аб'ём інфармацыі супрацоўніцы беларускай прапаганды, якая наўпрост перадавала звесткі у КДБ. Даніэлюс быў прыцягнуты не толькі за перадачу інфармацыі беларускаму выведнаму забеспячэнню аб дзеяннях у Літве апазіцыйных арганізацыяў Беларусі, але і меў заданне збіраць звесткі аб беларускім палку імя Кастуся Каліноўскага ва ўкраіне. Пры зборы гэтай інфармацыі ён выкарыстоўваў падман супраць прадстаўнікоў апазіцыі Рэспублікі Беларусь. Ягоныя незаконныя дзеянні могуць прадстаўляць небяспеку для грамадзянаў Рэспублікі Беларусь, якія выехалі ў Літоўскую рэспубліку з мэтаю схавацца ад пераследу дыктатарскага рэжыму Беларусі, адзначыла калегія суддзяў. Там жа ў Вільні невядомыя асобы прапаноўвалі грошы за здымкі акцыі «Чарнобыльскі шлях», выдаючы сябе за супрацоўнікаў сродкаў масавай інфармацыі, паведамляе Элта і Хадаркоўскі лайф. Карыстальнік пад нікам Нейселей прапаноўваў у чаце, у якім маюць зносіны ўкраінцы, што пражываюць у Літве, і так званую падпрацоўку. Сутнасць яе заключаецца ў тым, каб прыйсці на акцыю, якая запланаваная на 26 красавіка, зрабіць некалькі відэа і фота, а пасля атрымаць $150 США. Аплату абяцалі ў крыптавалюце, а сам аўтар сцвярджаў, што дзейнічае ад імя папулярных СМІ. Хадаркоўскі лайф заявілі, што абсалютна аніякіх адносінаў да гэтага самазванца і падобных прапановаў не маюць. Нашыя супрацоўнікі заўсёды працуюць пад сваімі імёнамі і могуць у любы момант пацвердзіць уласную асобу, падкрэслілі ў рэдакцыі. Акцыя «Чарнобыльскі шлях», якая распачыналася ў Беларусі шмат гадоў таму, але потым была забароненая рэжымам Лукашэнкі як не адпавядаючая ягонай ідэалогіі, зараз праводзіцца ў замежжы. Беларускія спецслужбы крыху змянілі правакацыйны адрес. На дзень волі 25 красавіка украінскім студэнтам прапаноўвалі фота-відэаздымкі таксама за грошы ад імя выдання «Новая газета Еўропа». Пазней гэтыя відэа былі паказаныя на прапагандысцкім тэлебачанні. Знайшліся і тыя, хто пацвердзіў сваё аўтарства і аплату ў крыптавалюце, але на самой справе не надаваў значэння таму, каму і навошта ён перадаваў гэтае відэа. Зрэшты, улады і спецслужбы Лукашэнкі ўсё больш бяссільныя запужваць выехаўшых з генацыднага концлагеру беларусаў, але імкнуцца хоць неяк ці рабіць свае даўгунцы і камандаваць людзям, што ім можна рабіць, а што нельга. Распаўсюдзілі свае кіпцюры нават на выбары ў каардынацыйную раду, і яе жудасна баяцца прыспешнікі лукашызму. Так, на адным са сваіх экстрэмісцкіх каналаў яны нагадалі, што такое галасаванне – гэта садзейнічанне экстрэмізму да 7 гадоў пазбаўлення волі. У іх зноў раскрыліся глоткі на нейкае фінансаванне, дзе якога і робіцца гэтыя выбары, а таксама пагражаюць, што паколькі працэс галасавання будзе суправаджацца інфармацыяй у электронным выглядзе, то спісы ўсё роўна апынуцца ў губопах лукашыстаў. Дзіўна, іх гаспадар хваліцца тым, што апазіцыю разграмілі, а тут бачыш нейкія онлайн-галасы выклікаюць жудасныя сутаргі. Ці не сорамна, служывыя? У тым ліку і гэтак званыя афіцэры. Зрэшты, адказ на гэтыя пужалкі арганізатары 5-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету, якая адбудзецца ў Варшаве 1 і 2 траўня, падкрэслілі, што ўдзельнікі з розных краінаў сустрэнуцца офлайн і онлайн, каб абмеркаваць актуальныя праблемы, падзяліцца досведам і ўмацаваць супрацоўніцтва. Асабліва падкрэсліваецца, мерапрыемствы публічныя, будуць весціся фота і відэаздымкі. Што яшчэ трэба для доказу аб непрыманні рэжымных карнікаў як нечага сур'ёзнага і небяспечнага?
Беларускія ўлады працягваюць бязмежжа з мігранцкімі закідваннямі. За апошнія 24 гадзіны памежнікі Літвы вярнулі назад 37 нелегальных турыстаў з Беларусі. Гэта найбольшая колькасць мігрантаў за адзін дзень сёлета ў 2026 годзе, паведаміла ў нядзелю дзяржаўная памежная служба. Паводле звестак службы ў Літву спрабавалі трапіць маладыя грамадзяне Афганістана, Эрытрэі і Пакістана. Толькі ў двух парушальнікаў былі афганскія пашпарты. Астатнія, як гэта часта здараецца, апошнім часам былі без якіх-небудзь дакументаў, адзначаецца ў заяве службы аховы дзяржаўнай мяжы Літвы. Мігранты ўехалі на тэрыторыю Чэпкеляйскага дзяржаўнага прыроднага запаведніка ў Варэнскім раёне і ў балоцістай мясцовасці каля вёскі Варвішке у Ладзіяйскім раёне. Кожны быў ацэнены індывідуальна і хутка стала зразумела, што на беларускіх шпіёнаў яны не цягнуць, а таму не ўяўляюць ніякай пагрозы. Пасля ацэнкі абставінаў было прынята рашэнне вярнуць мігрантаў абратна туды, куды рэжым заманіў іх падманамі, навесіўшы яшчэ і паборы. У аперацыі па затрыманні парушальнікаў у суботу удзельнічалі шматлікія сілы з розных падраздзяленняў службы аховы дзяржаўнай мяжы. Сярод іх былі экіпаж верталёта «Еўрокоптер» і кінолагі са службовымі сабакамі. Але ў Латвіі яшчэ большая бяда. Там у суботу прыйшлося разбірацца з рэкорднай сёлета колькасцю замежнікаў. Ажно 134 чалавекі былі накіраваныя менскім рэжымам на мяжу гэтай Балтыйскай рэспублікі. У той жа час польскія чыноўнікі паведамілі, што ў пятніцу такіх асобаў не рэгістравалі. Вар'яцеюць людзі ў шалёнай Беларусі не толькі пасля ўжытага алкаголю, хаця, канешне, піць сталі значна больш. У чым справа, разбірацца псіхолагам ці псіхатэрапеўтам, але не цяжка здагадацца, адкуль з'яўляецца столькі агрэсіі і неадэкватнасці. Напярэдадні позна ўвечары затрымалі 46гадовага жыхара Шуміліна Віцебскай вобласці. Алкатэстер паказаў наяўнасць у ягоным арганізме 2 прамілі алкаголю. Гэтая ступень ап'янення лічыцца моцнай і ўтвараецца пасля ўжыцця альбо амаль цэлыя паўлітровыя бутэлькі гарэлкі ці літру моцнага віна за кароткі час. П'янаму выклікалі хуткую дапамогу, даставілі ў лякарню ў суправаджэнні міліцыянта. Там буян зусім раз'юшыўся і, акрамя зневагаў супрацоўнікаў аховы здароўя, здзейсніў, здаецца, нерэальную рэч у такім стане. Напаў на міліцыянта, забраў яго на пісталет, накіраваў дулам у самую галаву служывага і націснуў на спускавы механізм. Чаму не адбылося стрэла, не паведамляецца, але вядома, што міліцыянт хоць і выхапіў зброю з рук няўдалага забойцы, таму ўдалося збегчы. Нават міністр унутраных справаў прыцягнуўся невядома на што. Але ўцекача затрымалі, цяпер яму, канешне, прыйдзецца несалодка. Тут углядаецца не толькі алкагольная інтаксікацыя, але і ненавісць да міліцыі. Можна ўзгадаць ледзь не з дзясятак выпадкаў толькі ў гэтым 2026 годзе, калі былі атакаваныя менавіта міліцыянты. Таксама напярэдадні ўвечару у аграгарадку Вейна Магілёўскага раёну 63гадовы мясцовы жыхар быў выведзены з сябе шумнымі паводзінамі зумераў, і каб ён быў цвярозы, то можа яшчэ б здолеў патлумачыць свае аргументы спакойна, але нагрузіўшыся нават 2,5 прамілі алкаголю, п'яка пенсійнага ўзросту выхапіў нож і стаў пагражаць ім сваім апанентам. Маладыя людзі, мяркуючы з усяго, былі хоць і шумнымі, але цвярозымі, і ім удалося выхапіць нож з рук агрэсара, праўда, не без наступстваў. 18гадовы хлопец і 16гадовая дзяўчына атрымалі ўсё ж парэзы. Канечне ж, далёка збегчы пры такім узроўні ап'янення пенсіянер не здолеў. Цяпер, як пішуць, праводзіцца праверка. Тое, што ў Еўропе даўно норма, у Беларусі толькі запускаюць у тэст. З 1 траўня ў наземным транспарце Менску з'явяцца кнопкі адраснага адкрыцця дзвярэй. Пасажыры самі будуць вырашаць, калі выходзіць, а не чакаць, пакуль кіроўца пачне адчыняць дзверы адную за адной. Націснуў кнопку пры ўваходзе альбо выхадзе, дзверы адчыніліся, але толькі на прыпынку і пасля поўнага спынення транспарту. У руху ўсё будзе блакавацца кіроўцам. Улады тлумачаць гэта клопатам пра цеплыню і чыстае паветра ў салоне, меней адкрыццяў, меней стратаў цяпла. Не ў крыўду беларусам і Менсктрансу паведамлю, што ў Польшчы такія цёплыя гузікі з'явіліся яшчэ ў 2009 годзе. Спачатку ў трамваях і цягніках, потым у аўтобусах і тралейбусах. Сёння гэта стандарт па ўсёй краіне. Менск жа толькі пачынае тэставаць тое, чым суседзі карыстаюцца ўжо амаль 2 дзесяцігоддзі. Ні дня без трэшу. Беларускія рэаліі зараз такія, што сітуацыі, калі прадаюць туалет, успрымаюцца як само сабою. Нават праз гэтае збудаванне імкнуцца хоць неяк пакрыць пазыкі. У Віцебскай вобласці на электронны аўкцыён выставілі незвычайны лот, вясковую уборную. Нават яе плошча, указваецца, 2,7 квадратных метры. Гэта гарадок Віцебскай вобласці вызначыўся. Пачатковы кошт лота 360 беларускіх рублёў, $126 альбо 9600 расійскіх рублёў. Для таго, каб удзельнічаць у аўкцыёне, трэба ўнесці задатак, 10-ю частку
36 рублёў. Таргі распачнуцца з надбаўкі 5% да стартавай цаны. Аўкцыён мусіць адбыцца 28 красавіка. Сам туалет стаіць на ўчастку плошчаю 1,7 гектару, але асобна надзел зямлі пад ім не прадаецца. Зямля ў лоце не ўлічваецца, толькі самая пабудова. Купіў і забраў. Яшчэ і прыспешваюць. Новы ўладальнік мусіць поўнасцю расплаціцца цягам 20 працоўных дзён. Гэты незвычайны аб'ект належыць віцебскаму камбінату хлебапрадуктаў. Быў заснаваны ў 1953 годзе, а цяпер увесь у даўгах. Менавіта таму маёмасць камбінату арыштавалі і пусцілі з малатка. Вось туалет і пайшоў як хоць нейкая частка ў ліку кампенсацыі. Дзяржава, як бачым, гатовая забраць і туалет. Паршывыя авечкі, як гаворыцца, хоць плуг поўсці. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю выпісала афіцыйнае папярэджанне BLG, прадпрыемства, якое займаецца вытворчасцю аўтамабіляў маркі Geely і BLG. Падставаю для незадавальнення сталі зніжкі на папулярныя легкавыя седаны BLG S350, якія ў ведомстве палічылі несапраўднымі, што ўводзяць пакупнікоў у тлум і зман. Дылеры настолькі заіграліся, што, абяцаючы пакупнікам выгодныя зніжкі, на справе ўвогуле не змянялі цану на аўтамабіль. Так, напрыканцы 2025 года гэтая папулярная машына каштавала ад 53 до 61 тысячы рублёў, у залежнасці ад камплектацыі. А сёлета нібыта была запушчаная спецпраграма для гэтай маркі, вынікам якой пакупнікам абяцалася зніжка амаль у 5-7 тысяч рублёў. На справе ж кошт заставаўся тым жа, бо зніжку дылеры вылічвалі з ужо падвышанага раней кошту. Яшчэ да пачатку года цэны ўжо зрабілі вышэйшымі амаль да 59 і 68 тысячаў рублёў. Але гэта шырока не афішавалі, канешне. Вось і думай на будучае, ці варта слепа давярацца прадпрыемствам, якія кантралююцца беларускімі ўладамі. З чаго распачнецца наступны тыдзень, распавядзе вам у панядзелак мой калега Зміцер Лупач. Максімальна аб'ектыўна і факталагічна, несумненна будзе цікава. Гэта ж Беларусь, ад якой усяго можна чакаць. Але шчыра зычым вам усяго найлепшага. Да сустрэчы.